Некалі я пачаў свой блог пра беларускі характар у тиктоку вось з гэтай фразы. То не буду перарываць традыцыю на ютубе. Больш за 60 столькі сінонімаў да слова гора існуе ў беларускай мове. А да слова шчасця толькі каля 10. Беларусі патрэбны псіхатэрапеўт. Дадаў я тады паўжартам і не чакаў асаблівай рэакцыі. Але рэакцыя была. І гэта тады натхніла мяне працягваць распавядаць пра парадоксы і стэрэатыпы беларускай душы, у якой хапае і таямніц, і недаследаваных асаблівасцяў. О, гэта што? Вітаю, Віталь! Сябры, да нас тикток-эксперту па ўсім на свеце вярнуўся былы калега. Клас! З чаго ўсё пачыналася? У тэкстах аўтараў розных часоў і розных краін мне калі-нікалі сустракалася якое-небудзь меркаванне пра Беларусь. Не пра мяне ці пра кагосьці канкрэтна, а пра ўсіх, бо гаворка вялася пра менталітэт. Хтосьці з захапленнем, хтосьці з любоўю і пяшчотай, хтосьці паблажлівым шкадаваннем, хтосьці з пэўнай грэблівасцю нават, у залежнасці ад часу, кантэкстаў і мэтаў тэкстаў. Але і беларускія аўтары розных часоў таксама не банальна падыходзілі да тэмы беларускай душы. Вось жа, мне заўжды было цікава назіраць за новымі і новымі адценнямі гэтай тэмы. І ў мяне пачалося складвацца штосьці кшталту калекцыі з цытат, анекдотаў, урыўкаў з кніг і інтэрв'ю са стэрэатыпамі ці небанальнымі думкамі пра Беларусь. Дарэчы, менталітэт у наш час называюць састарэлым і лжэнавуковым і нават шкодным паняткам. Можа і справядліва, хай сабе, але мой калекцыянерскі інтарэс гэта не адмяняе. Калі вам таксама цікава зірнуць на нас з розных бакоў, я буду прасіць вас падпісацца і праяўляць актыўнасць у каментах. Без гэтага маю калекцыю проста не разгрэбсці. Добраахвотная сацыяльная інтэграцыя. Мне вельмі даспадобы, што ў беларускамоўным сегменце Ютуба з'яўляецца ўсё больш і больш контенту на беларускую тэматыку. Мне падаецца, што гісторыкі ледзь не выкупілі манаполію на тое, каб распаўсюджваць інфармацыю пра нас. Я з задавальненнем гляджу таямніцы беларускай гісторыі, вусы з карыны, трызуб у пагоня, сармат, хрусі папалам, шокін культ, канал Андрэя Хадановича. Вельмі рэкамендую вам іх і прашу вас напісаць у каментарах, каго мне яшчэ варта зачапіць, каб адукоўвацца. Для пачатку вернемся да сінонімаў да слова «гора», з якіх я пачаў. У слоўніку книжкі, насамрэч, іх крыху менш, але вы пры жаданні і самі лёгка пераканайцеся. Спіс нескладана дапоўніць. За што мне адной гэтае гора, стамленне, шкадова, смутак, бяда, боль, перашкоды, нягоды, ліха, звадкі, злашчасці, драмы, журбы. Ёсць адценневыя шэрагі сінонімаў на ўсе выпадкі жыцця. Ёсць прыгожыя метафарычныя пераносы значэння, каб падкрэсліць эмацыйную фарбоўку здарэння. Натуральна, там няма лаянкі, бо белыя і пухнатыя беларусы з кнігі Кіраткевіча «Зямля пад белымі крыламі» ніколі яе, маўляў, і не мелі. Версія рамантычная, але спрэчная. У сэнсе спрэчная. Гэта абсалютна бясспрэчная ісціна. Усе беларусы за ўсю гісторыю самыя мілыя, самыя мірныя істоты на свеце. Ніхто ніколі нічога не краў, не забіваў, не біў. Таму не трэба было выкарыстоўваць насаджаную іншаземную лаянку. А калі трэба было, карысталіся нікім не прыдуманымі ў наш час высокапаэтычнымі кляцьбонамі. Да, бо лаяцца трэба было пры ўнуках, і бабуля магла так адшалёстаць, што лепей не трэба. Тут можна згадаць пра вядомы прыклад. Маўляў, у эскімосаў ёсць пад 200 рознакарэнных назваў для відаў снегу. Альбо пра малазійскае племя Джахай, у слоўнікавым запасе якіх больш, чым звычайна слоў для абазначэння пахаў. І прыйсці да псіхалінгвістычнай высновы, што беларусы маюць гэткую ж сацыяльна-культурную асаблівасць. Маўляў, нашы продкі зведалі столькі гора, што навучыліся выдатна адрозніваць адценні здарэнняў, якія іх надоўга травмавалі ці непрыемна здзівілі. Чё ты вярзеш? Калі задумацца пра нашу гісторыю ў такім ракурсе, хіба можна з гэтым і пагадзіцца. За сотні гадоў на нашай тэрыторыі прайшло столькі войнаў і вынішчэнняў цэлых гарадоў разам з насельніцтвам, што нават са слоўніка сінонімаў цячэ кроў. Самая галоўная кніга ў свеце, напісаная крывёй, гэта тэхніка бяспекі.
З іншага боку, вось так можа праяўляцца і распаўсюджаная кагнітыўная памылка. Пастка, у якую лёгка трапіць, робячы катэгарычныя дапушчэнні, якія нельга праверыць навукова. Гэта як прыгажосць у вачах таго, хто глядзіць. Асаблівасці характару беларусаў нярэдка з'яўляюцца проста псіхалагічнай праекцыяй таго, хто пра іх разважае. Слоўнік сінонімаў клышкі, выдадзены ў БССР, у гэтым сэнсе можа адлюстроўваць наша багацце гаворак альбо плён этнаграфічных экспедыцый падчас укладання, а не наступствы ПТСР у цэлага народа. Лагічныя развілкі паміж навуковасцю, выснову і памылкі такога кшталту будуць трапляцца і ў мяне, і ў аўтараў, якіх я збіраюся цытаваць. То, канешне, чакаю вас у каментарах, калі заўважыце нешта такое, альбо будзеце проста незгодныя з маім меркаваннем. А яшчэ лепей падкідвайце свае заўважаныя цытаты для абмеркавання. І што, будзеш паведамленні нават ад ботаў чытаць? Ну, хоць я читаю. Але вось жа ўключым фантазію і ўявім, што нейкі такі калектыўны псіхатэрапеўт існуе, і беларускі народ да яго ўсё-ткі звярнуўся, каб нарэшце прапрацаваць свае родавыя траўмы, комплексы і псіхалагічныя праблемы. А вось якімі б яны былі? Тут, як той казаў, бяры з паліцы першае лепшае і сістэмна працуй з прафесіяналам. Ну, вось возьмем той жа самы згаданы мной посттраўматычны стрэсавы разлад, ПТСР. Якія ў яго прыкметы там? Трывалы негатыўны эмацыйны стан, максімальна зніжаная зацікаўленасць што да ўдзелу ў важных падзеях жыцця, а яшчэ зніжаная здольнасць адчуваць станоўчыя эмоцыі. Так, гэта тая самая усеагульная млявасць і абыякавасць да жыцця. Дзесьці гэты выраз з сімптомамі глыбокай дэпрэсіі іранічна называюць нашай жыццёвай філасофіяй, прыводзячы ў прыклад вынікі свежых даследаванняў, што мы, беларусы, адны з самых неэмацыйных нацый у свеце. Самалікаваннем у выпадку ПТСР, вядома, займацца нельга. Але, падобна, беларусы і самі гэта зразумелі. Не так даўно праскоквала інфармацыя, што нарэшце ўзровень спажывання алкагольных напояў сярод беларусаў знізіўся. Хацелася б верыць гэтай статыстыцы. Хаця пані яна бессардэчная і няпэўная. Як дасведчаны псіхатэрапеўт, хочу вам сказаць, што лепшы сродак ад дэпрэсіі – гэта не заганяцца. Не заганяйся. Просто. Дарэчы, не магу згадаць крыніцу, але вось жа недзе чытаў, што гэтак жа пра беларусаў меркавалі і каля 150 гадоў таму. Маўляў, хоць скот у іх адбірай, хоць з хаты высяляй, хоць дзяцей ад іх зводзь, стаяць, маўчаць, нібы ім усё роўна, нуль па фазе. Проста беларусы злавілі дзен, пачалі медытаваць. Але той этнограф давёў такі, што ў беларусаў там ёсць душа і эмоцыі, раскруціўшы нейкага вяскоўца на няпростую гісторыю кахання. Калі вы раптоўна сустракалі гэты матыў, калі ласка, кіньце спасылачку ў каментары. Я бы вельмі хацеў абмеркаваць і канцэпт «А можа так і трэба» і «Пан гаўном напхан», карацей, можа быць цікава, такі анонс. Хадзем далей. Я пачуў досыць цікавае меркаванне, што ў беларусаў часта назіраецца тое, што называюць дзіцячай пазіцыяй. Гэта калі хочацца адразу і ўсяго, і каб усё атрымалася, усё было супер, але адначасова сковвае страх, што нічога не выйдзе. І таму адбываецца абясцэньванне. Усе хаценні самастойна зводзяцца на нуль. Сюды ж у капілку яшчэ адно меркаванне, што беларуская нацыя нібы перажывае пастаянна нейкую дзіцячую траўму, а таму займела так званую спагадлівасць, талерантнасць, якая на справе аказваецца гіперкантролем. Калега, ну які гіперкантроль? Які невроз? Што, просто мы беларусы такія, мы не выпендрываемся, сидзім ціхенька, дзесьці штосьці працуем. Ну так і трэба, такая парада. Як трывожныя дзеці нестабільных бацькоў, якія унутранымі радарамі бесперапынна і пільна назіраюць нават за самымі нязначнымі зменамі ў настроі людзей, ад якіх яны з той ці іншай прычыны залежаць.
Асабліва гэта тычыцца ўладальнікаў беларускага прыватнага бізнесу, які бізнес ужо доўгія гады існуе ў надзвычай нестабільным асяроддзі. І гэта абсалютна натуральны спосаб самаабароны псіхікі. Дарэчы, мяне паправілі тэрапеўты, што дзіцячая пазіцыя – гэта таксама сімптом ПТСР. Траўмаванае дзіця, выхаванае такім жа траўмаваным дарослым, не здатнае на ніякую дарослую пазіцыю. Гэта не высокі эмацыйны інтэлект і не эмпатыя нашых людзей. Гэта спосаб выжывання сёння. Спроба прадбачыць бяду і своечасова зрэагаваць, адчуўшы трывожныя змены ў самім паветры і ва ўсіх чужых інтанацыях. Пра памылковую мяккасць і рахманасць беларускага характару пісаў, дарэчы, Караткевіч. Цікава, а як бы ён паставіўся да знакамітага радка, што мы, беларусы, мірныя людзі? Ды нармальна б ён паставіўся. Беларусы, Караткевіча, котики, мирные, милые люди, белые пухнатые. Вы что? Караткевич наш нацыянальны псіхатэрапеўт. Абажаю. Мяне заўжды цікавіла, чаму аўтар гэтага тэкста падабраў менавіта гэтае слово. Эпітэт мірныя. Чаму не мілыя, чаму не добрыя? Нават маладая спявачка Паліна ужыла найбольш правільнае слово ў песні «Як ты без мяне там». Вольныя людзі. Дарэчы, той арыгінальны тэкст гімна быў напісаны яшчэ падчас Другой сусветнай, у 44-м, але праляжаў на мадэрацыі ажно 11 гадоў. І толькі ў 2002 годзе, калі ў суседняй краіне, Расіі, цягнулася другая чеченская кампанія, у незалежнай Беларусі вырашылі зацвердзіць новы адрэдагаваны тэкст, дзе ўжо не было пра братнюю Русь, але беларусы з парога заяўлялі, што яны мірныя людзі, каб чаго не выйшла. Ну тут нават не маё экспертнае меркаванне, а проста жыццёвая філасофія. Вы самі ведаеце, што лепшая абарона – гэта атака. Атака з паднятымі рукамі. Тут яшчэ можна згадаць 1921 год і Рызскі мірны дагавор, пасля якога палова Беларусі адышла СССР, палова ў Польшу. На яго ікона сённяшняй інтэлігенцыі Ігнат Абдзіраловіч у моманце адрэагаваў прапановай у духу Брусалі. Летняя скарыцца, стаць вадой, льючаяся формай, прыняць дадзенасць і, скажем так, проста неяк праіснаваць далей. А што табе раптам леючаяся форма не спадабалася? Ты што? Што ты там сабе прыдумаў? Абдзіраловіч наш усё. Інтэлектуальны секс-сімвал. Нельга. Нельга адрываць чыёсьці выказвання ад кантэксту і несці яго ў іншы час як універсальнае выказванне. Мірныя людзі. Гэта такое саманамаўленне, мантра, якую мы мусім як мінімум ведаць на памяць і паўтараць. Але ж, паводле самых розных даследаванняў, і самі беларусы пра сябе так не думаюць. Не, яны, вядома ж, кажуць, што усе астатнія, можа быць, і мірныя, і талерантныя, і абыякавыя, ці якія там. Але вось сам я, не тыповы, не такі, як усе. Праўда, эксперыментальна даведзена, што калі доўга казаць на чорнае, што яно белае, той-сёй здасца і пагодзіцца са звычайным адмаўленнем відавочнага факта. Леночка, какого цвета пирамидки? Обе белые. Обе белые. Обе белые. Але такая псіхалінгвістыка не працуе ажно так добра, як бы гэтага некаму хацелася. І ўсё вядзе да псіхасаматычных захворванняў. А там чакаюць намінанты на пашырэнне слоўніка сінонімаў: стрэс, стомленасць і іншыя траўмы. Дарэчы, вось яшчэ адна невідавочная прычына ведаць родную мову. Чым багацейшы ў вас такі эмацыйны слоўнікавы запас, тым дакладней можна будзе апісаць свой стан і свае праблемы. Тым лепей вы зможаце разумець сябе і вызначыць болевыя кропкі для размовы з прафесіяналам. Самаідэнтычнасць у наш час базуецца не на прыналежнасці да месца, дзе ты нарадзіўся, і не на прыналежнасці да этнасу.
У лепшым выпадку, зноў жа, паводле даследаванняў, толькі 25% беларусаў сёння могуць сцвярджаць, што маюць продкаў беларусаў з абодвух бакоў на 3 пакаленні назад. У сэнсе толькі чвэрць. У сэнсе. Ты нармальны? Я самы беларускі беларус. Я такога яшчэ сустракаў. У палаце мераў і вагаў пад Парыжам. О, такі мужик. Сферычны, в вакууме там захоўваецца. Ідэнтычнасць базуецца на выхаванні ў беларускіх соцыякультурных рэаліях, то бок на ідэі, прамоўленай айцамі-заснавальнікамі ў 19 стагоддзі. І кантэкст часу тады быў такі, што персанажаў верша Янкі Купалы тады цалкам задавальняў варыянт радка гімна зусім без прыметніка. Мы, беларусы, людзі. Так, я пра людзьмі звацца. Такі быў кантэкст на пачатку 20-го стагоддзя. О, гэта з песні «Не быць скотам». Класная, класная. Роднай зямлі, якой можна было быць адданымі сэрцам, яшчэ не было. У сэнсе, яна не належала беларусам яшчэ доўга. А калі выдалася акно магчымасцяў, беларусы скарысталіся гэтым шансам, хай сабе тады яшчэ і зусім ненадоўга. Але гэта іншая гісторыя. Я думаю, што і радок, дзе пра сябраваць і сілы гартаваць у вольнай сям'і цалкам сабе заўжды адпавядаў і адпавядае духу нашай нацыі, у якой заўсёды былі не толькі адны беларусы. Як жартаваў пісьменнік Ян Кабрыль, калі беларуса прымусіць быць беларусам, які бы атрымаўся выдатны беларус. Класна сказаў. Недарма ў Мінску ёсць вуліца Янкі Брыля. Прымушаць, я думаю, не мае сэнсу, але тлумачыць тое сёе, разбірацца, вось гэта абавязкова. Калектыўны псіхолог – гэта, вядома, метафора. А здаровая псіхіка і дарослая пазіцыя пачынаецца з сябе, а ўжо потым пераходзіць на іншых. Пры жаданні гэтым заняцца, плёну вам і мне. Дзякуй, што даглядзелі. Калі вам цікавыя такія відосы, калі ласка, падпісвайцеся і стаўце лайкі. З гэтага мы будзем бачыць, ці варта нам працягваць. А таксама каментуйце. Мы абавязкова адрэагуем на ўсе вашы каменты. Да сустрэчы!